Евангелие паводле Яна. Езус адказаў юдэям: «Айцец мой дзейнічае дагэтуль, і я дзейнічаю». За гэта юдэі яшчэ больш намагаліся забіць яго, бо ён не толькі зняважыў шабат, але таксама назваў Бога сваім айцом, робячы сябе роўным Богу. Тады Езус сказаў ім у адказ: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не можа сын рабіць сам ад сябе нічога, калі б не бачыў айца, які робіць, бо што робіць ён, тое таксама робіць сын, бо айцец любіць сына і паказвае яму ўсё, што сам робіць, і пакажа яму справы большыя за гэтыя, каб вы дзівіліся. Бо як айцец уваскрашае мёртвых і ажыўляе, так і сын ажыўляе тых, каго хоча. Бо айцец нікога не судзіць, але ўвесь суд аддаў сыну, каб усе шанавалі сына, як шануюць айца. Хто не шануе сына, той не шануе айца, які паслаў яго. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто слухае маё слова і верыць у таго, хто паслаў мяне, мае жыццё вечнае і не прыходзіць на суд, але перайшоў ад смерці да жыцця. Сапраўды, сапраўды кажу вам, надыходзіць гадзіна і ўжо настала, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага, і якія пачуюць, ажывуць. Бо як айцец мае ў сабе жыццё, так і сыну даў мець жыццё ў сабе, і даў яму ўладу вяршыць суд, бо ён сын чалавечы. Не здзіўляйцеся гэтаму, бо надыходзіць гадзіна, калі ўсе, хто ў магілах, пачуюць голас ягоны, і выйдуць, хто чыніў дабро, каб уваскрэснуць для жыцця, а хто рабіў зло, каб уваскрэснуць для асуджэння. Я нічога не магу рабіць ад сябе. Як чую, так суджу. І суд мой справядлівы, бо я не шукаю сваёй волі, але волі таго, хто паслаў мяне.